Маёнтак на Вашыцы вядомы з пачатку 16 стагоддзя. Першым яго ўладальнікам паводле гістарычных звестак лічыцца пінскі баярын Даніла Ірцішчэвіч. На працягу некалькіх стагоддзяў гаспадары тут мяняліся досыць часта. У розны час імі былі Іван Цыпля, Аляксандра Вішнеўская, князі Гідройцы. Апошнім вядомым гаспадаром маёнтка быў Вітольд Орда, які загінуў у 1945 годзе. Сядзібу ў Навашыцах заклалі яшчэ пры Гідройцах. Вонкава яна ўяўляла сабой доўгі аднапавярховы будынак з высокім чатырохсхільным дахам. Будынак складаўся з 3 злучаных карпусоў, галоўнага прамавугольнага і 2 бакавых. У сярэднім корпусе сядзібы размяшчаліся 9 пакояў рознай велічыні і формы, а ў кожным крыле па 4 пакоі з асобнымі сенцамі. Фасад упрыгожвалі 2 ганкі з 2 парамі цагляных калон. Адзін вёў у парадныя памяшканні, другі ў жылыя і службовыя пакоі. Таксама з боку парку знаходзіліся сіметрычна пабудаваныя веранда і тэраса. Пасярэдзіне з абодвух бакоў будынка размяшчаўся ганак з 4 калонамі. Па традыцыі сядзіба афармлялася у стылі барока. У доме было нямала мастацкіх каштоўнасцяў. У першую чаргу гэта партрэты членаў сям'і, напісаныя вядомымі мастакамі таго часу: Ваньковічам, Сестрынцэвічам, Лампі, Айдукевічам. Самымі каштоўнымі творамі мастацтва, размешчанымі ў Навашыцах, лічыліся бронзавы барэльеф караля Яна Сабескага, сярэбраная фігура Меркурыя, прывезеная з Рыма, некалькі слуцкіх паясоў, гадзіннік у мармуравай аправе і шмат што іншае. У доме меліся фарфоравыя сервізы, старадаўні крыштальны посуд, сярэбраныя сталовыя прыборы. Сядзібная бібліятэка налічвала больш за 1000 тамоў. На жаль, большая частка каштоўнасцяў была страчана яшчэ падчас Першай сусветнай вайны, калі маёнак падвергнуўся разрабаванню. Сапраўдным упрыгожаннем сядзібнага двара быў парк. Цяпер цяжка усталяваць яго першапачатковае аблічча, аднак польскі гісторык Раман Афтаназій апісвае яго як сіметрычна-восевую плошчу, па восі размяшчалася дубовая алея, пры ўездзе ў сядзібу стаялі 2 свірны з калонамі. Да дома былі пракладзены 2 алеі з елкі і конскага каштана. За сядзібай быў выкапаны невялікі вадаём, абсаджаны вербамі. У парку расло шмат розных дрэў: клён, ясень, вяз, белая акацыя. У цэнтры кампазіцыі размяшчалася белая вярба, пад якой прымасцілася летняя альтанка. Сядзіба ў Навашыцах перанесла некалькі войнаў. Шмат разоў яна рабавалася, але аднаўлялася зноўку. Згарэла сядзіба, як і многія іншыя гістарычныя пабудовы падчас Вялікай айчыннай вайны у 1943 годзе. У пасляваенны перыяд яна была адноўлена, але ўжо як гаспадарчая пабудова. Тут размяшчаўся спіртзавод. Некаторы час у гаспадарчых пабудовах маёнтка яшчэ размяшчаліся піянерскі лагер, затым арганізацыя пчаляроў. Апошні будынак сядзібы, браварня, быў разрабаваны ў 1995 годзе. Зараз аб тым, што тут калісьці была дваранская сядзіба, нагадвае вадаём, паўразбураны склеп з чырвонай цэглы і здзічэлыя дрэвы з некалі вялізнага парку. У горадзе Іванава знаходзіцца макет сядзібы, зроблены Ігарам Лапехам паводле гістарычных матэрыялаў. Ён з'яўляецца напамінам нашчадкам, што трэба беражліва захоўваць гістарычныя здабыткі нашай радзімы.